say I'm crazy. I know my name, I know my place. So don't tell me where, don't tell me where to go. Got it all wrong, too much to wait. And I don't belong, I won't behave. The songs on my head, nobody hears them. Dancing my own, dancing my own, my own. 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 Ой, не кажи ты мне, кто я. Ой, не кажи ты мне, кто я. Ой, не кажи ты мне, кто я. Ой, не кажи, не кажи. Ой, не кажи ты мне, кто я. Ой, не кажи, не кажи. Сонце горить вуглем посеред неба. Сонце кричить і нас заховарила. Ступні в землі, я танцюю собі сама. Коли упаду, треба поховать. Серце болить, як болить моє тіло. Кольки годов я так протерпіла. Твар у землі, я танцюю собі сама. Страшно тобі, так треба танцевать. Ой, не кажи ти мені, хто я. Ой, не кажи ти мені, хто я. Ой, не кажи ти мені, хто я. Ой, не кажи, не кажи. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own. Straight like the thing, straight line to move. And all in a groove under approval. All that is known, nothing is true. So don't tell me who, don't tell me who I am. My son is screaming, crying and laughing, spitting on flames onto my skin. I wanna dance until it eats me. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Dance in my own, dance in my own, my own. Сорі, вітаю всіх. Ми притягуємося к сонг. Паспрабую гэтага боса забіць, якой вось тут вось. Ну, магчыма, з верхняй скамейкі лепей будзе да яго бегчы. Не ведаю. Я ж стратила. Я ж там померла и... Тратила 400 долларов. Падаецца, тут лепей будзе адсюль бегчы.
Мгм. Мгм. Так, беспечно тут. Так что будем на гэтага босса отсюда бегчы. Ну, ён нормальный. Я з ім справлюсь. Ой, а што з інтэрнэтам? Ай, я ніякія налады не змяняла. Стрыму ўвогуле святора. Ну, учора ўсё было яшчэ нармалёва, а сёння... Хм.
Мент короны. Угу. Так, ну тут усьо. Я би зараз туди направо до мурашей би збігала. І тут поглядела, що тут наверху. А ні, на мурашей треба знизу. Угу. І ось тут треба так само. Угу. Ось тут направо. Там сюжет буде. Угу. Ну, раз уж мы тут, давайте до мурашей. Так, так. Угу. Хотя я тут так само хотела бы поглядеть. Ну, раз мы тут кухню. И... М. Окей. Дарма бегала. Ну, ладненько. Угу. Тут право, право, право. Туди.
Чому ти не питаєш? На випадок, коли там босс. Угу. Добре, що я так зробила. Секунду, мабуть. Давайте все просто зачиню, гэта зачиню. Тин-тин, ось так зроблю. Мабуть, інтернету стане лепей. Блин, тут маленький, господи, маленький покой. Вельми для их двоих. Один летающий. Ну и там с проводом тяжко. Я забыла, як убить хотела. Минику.
для їх треба інший мувсет? М. А, ну тут мені нічого ні не допоможе. О. Ось ви там.
треба було тільки під його, і ми його Даша не купила. Мгм. Вау. Я думала, все. Я думала, Гетись зараз мені один доб'є. Одну мою хп. Гроші. Ми любимо гроші. Так, ну тоді треба униз до кави. О. До кавальні, боже хто. Мабуть, там є щось. Апгрейдик би якоїсь, коли ласка. О, можна вот тут вниз направо, там новая локация деешь. Простой. Простой. Мгм. Що це?
Знов меня повязали. Стоп. Где моя сукенка? У меня нема цвека. Капец, замок с отметкой апостол. У меня нема угла. Давайте туда. Замок с отметкой еретик. Индален. Далее. Холодно. Ой, ти так само тут застряла? Яка Да, жаль. Фіністра. Знову ми зустрілись, маленький волк. Ти знайом з гэтым месцем? Калі ми аб'яднаем наши силы, то гэта будзе лягчэй. А ты жартуеш? У турме няма сяброў. Ідзі просто крапкайся па сценам, пакуль я тут буду шукаць скарб. Лучше.
Ой, я думаю, што гэта адзін з гэтых салдатаў сюды падыходзіць. А, ну гэта проста ты маленькая недажучка. Чаму ты тут тады? Таксама варуеш? Ой, That's якая fine. гэтая, карацей, многа хочаш, так? Я нічога не крала. А, Мне падаецца, што мясцовыя салдаты гэта прыслужнікі цытадэлі. Клетка, у якую мяне захапілі на пачатку ўсяго, мела падобныя руны, як тая, у якую мяне зараз якую мяне зараз спаймалі. Павязаная у гэтай пастке, я была б файным падарункам для іх боссаў, для іх майстраў, для іх майстроў. Ну, у цябе ж няма нічога каштоўнага, недажучка. І к таму же я пазнаю вара, адразу пазнаю вара, калі бачу. Ладно, не заставайся тут доўга, яны хутка ўжо будуць цябе шукаць. Так што павяртайся ў сваю клетку. Хутка. Каспін? У іх не будзе шанса. Я павярну ўсе свае рэчы і сыйду з гэтага сумнага месца вельмі хутка. Мапа. Вау. Кадестры. Мне падаецца, што цябе вядомы гэтая вязніца і гэтыя стражы. Ты ведаеш шлях адсюль? Каб збегчы, такая маленькая недажучка, як ты, ніколі нічога не збяжыць. Так што сыходзь, не размаўляй з намі. У нас нічого няма, каб ты ў нас штосьці скрала. Нам не аб чым з табой размаўляць. Тут многа каштоўных рэчэй у гэтай старой вязніцы. Вельмі цудоўнае месца для такога удачлівага жука, як Грындал. Блин.
форму. Возьми зброю. Пожалуйста. Просто возьми. Ай, а як тут? Ні. Было. Мгм.
Ні. Friend. Угу. Я зрозуміла, я була занадто швидко для такого ворога.
Інделін. Friend. Я была... Мгм. Ура! Відкрий. Перший на якій газині? 8-й.
Угу. Угу. Так, там право зачинено. Можна ось так зробити. Тут зачинено, тут зачинено, тут, магчыма, таксама зачинено. Мгм. Так, хочу ли я весь типу апгрейдиться і потім сюди повернутися? Ну? Так, хочу. Опа, я. Да. Угу. Moralo. Так, дипдоки. Угу. Ну, я тут направо не сходила, блин. Ну, и тут всю какую-то зеленую локацию треба. Ну, не усю, ось тут, де скамейка посередині. І там справа так само, мабуть, можна щось знайти. Тут направо. Ладно, глибокі доки. Мгм. Magina fora. Fa, Viono. Rama. Sammene. Porovara. Fa, Мне треба як Viono. мінімум 180. У меня есть. Выживать. Угу. 290. Porovara. 220. Ой. Rama. Ладно. Mario. Ой, треба ж все поміняти. По-перше, треба ось так зробити. Ось так, ось так. Давайте так.
Я зараз бігаю. Ось мені треба. Відати, де я. Замок. Угу. Ну, вариантов некалькі. Ну, самый такой вось тут вось сюжет, вось тут вось так само мы не да. А, і тут прям станція. То бок тыц сюди. Ну тут, магчыма, будзе босс. Мгм. Ну, або тут усё дадаследаваць, вось сюды прыйсці. Ну, у меня яшчэ не все белкі, там яшчэ могуць быць далей. Якія трэба, то бок зараз тут бегаць усё зачышаць. Decisions. Мгм. Тут штосьці ёсць. Тут. Ну тут, по-моему, я памятаю, тут дверь так само была. Так, і тут зачинено было. Мгм. Тут я не памятаю, что тут, но... А, тут просто покой. Ось так. Я спадзяюсь, што я зразумею потым, што чырвонае гэта значыць, што всё, стоп, нельга туды, не трэба туды ісці. Мгм. Хачу я паглядзець, што тут. Вельмі моцна. Мгм. Мгм. Зачинено. Знизу трем всё пихать. Я там только что. Ладно. Всё добро. Это мы бегаем туды.
Ну так нагадываю, хотел. Шлях боли. Friend! Вот. Они тут тренируются. Friend! Такой покойчик. Такой себе. Угу.
дослідували. Мабуть, забігати сюди, раз я тут близько. Ну, тут станція близько. До речі, сюди треба на Гету, на Балхард, і потім. Ну, давайте уже по сюжеті, мабуть. Ходім, мабуть, знайдемо когось, хто нам буде апгрейдити свік, тому що від свіка іглу. Треба. Угу. Блин, тут не подскочит. Ладно. Янага ножки. І мені ще треба більше мошок. І блошок. Толкно. А поверх полезть не надо. Может, ты сюда скрытно зараз нет? Не повернусь. Або повернусь. Не, не повернусь. Мне два стрибка загубила, тварь ты малая.
Паглядзець. Зачынены был дом звоночек. Позвать. Кто меня турбуе? Оставьте великую Ярнаби с миром. Пайшла геть. No! Я ж сказала тихо. Калі ты мне достойны абразец не прынесла, з чымсьці вельмі такім гэткім унутры, то сыходзь адсюль. No! Мгм. О. Паглядзець. О, штосьці ж, чаго можна зрабіць выбухоўку якусьці. Блін, у мяне няма. Няма металу. Окей. Bryn! А. Вау, як вийшло це. Is Obaha. Miofene? There's a hole? Цікаво, вона сказала, що у меня такая природа, что мне не треба ежа. Ну, може, мені бить не треба ежа довгий час. Файома. Ой, якой поворот судьбы. Дрожженька крата тут подвесили у такой темной маленькой пячоры. Астань. Проклятыя ніці прасціраюць гэтую краіну. Яны цягнуцца да всех, каго могуць пабачыць. Ну і хто
ні, гэта вы толькі апусціць сваю увагу. Ну, зараз для цябе ўжо не позна, так падаецца. Тая металічная карэта, яна твая? Takanda Так, так. Dendis. Я збіраўся прыяднацца да каравана блох, не так ли? Ну, ведаеш, разам бяспечней, так? Мне ўжо дастаткова быць аднаму. А ты? Мне падаецца, я цябе там пабачу, так? Мая карэта. У маёй карэце ёсць спецыяльны секрэт. Я падзялюся ім з табою ў наступны раз, калі мы сустрэнемся. Будь Fayoma. апгрэйдам шыкоўным. Eh? Шлях виражений. Ну, вот. Friend! Friend! Где моя скамейка? Зайду я зараз. Вийшла. Зараз. Секунду. Ікс.
Працягваем. Я не ведаю, як паверную гэтую штуку. Ну, кокон, ладно. Не ведаю, як я яго разб'ю, тому што там ну, прям много ворога. Я так туды залезла. Не ведаю чаму, навошта я гэта зрабіла. Трэба было павяртацца. Или ось тут треба було сюди. Ну, от ладно, не треба було сюди ставити, тут. Можна було так само доставити. Заглядіть. Они раш наперед. Friend! Сказала яна і зайшла яшчэ далей. Я не ведаю, што з сабой рабіць. Валим. Есть, валим. Вітаю, Мендрейк. Няма волджампа, і яго вельмі позна тут даюць. Вельмі позна. Я не ведаю, но я прыкмеціла, што учора у іншых стрімераў таксама не было беларускамоўных, у якіх таксама ёсць партнёрка. Я нічога не рабіла. Я не ведаю, мабыць, штосьці з твічом. Мабыць, у яго там праблемы. Пропускной
магчымасці і ён толькі адну якасць, ну, каб яна была найлепшая, вось і заставіў толькі одну найлепшую. Не ведаю, мабыць, нас всех беларусаў лишили афіліяцыі. Но не, вроде справить бы ёсць. Зноў за нас прыйшлі. Так. Ну гэта дрэнна, я ведаю. Я сама вось калі з мабільнага інтэрнету сижу, то ў мяне 1080-60 кадраў дрэнна могуць працаваць. Не заўсёды, но могуць. Бачите? Мгм. А, ні, добре. Мгм. Я не побачила, где собака тут тупая. Фрэнк! Мару Аса. Оставь мяне, падарожнік. Я лепей прыму жорсткасць гэтага каралеўства, чым буду змагацца супраць яго. Гніць у гэтай камеры забытым. Гэта не такая ж гэта не такой же і дрэнны лёс, чым паляваць на тое, што звязала все крупкі умы Фарлума. Венера. Як жадаеш, вязень. Полера. Да, Фенестра. Я прымаю свой лёс. Так, так, ну, добра. Пішла. Может, развлекаемся.
Як мне от личинок выликоваться? Скажите мне, коли ласка. На 8 жатве отправьте 50 50 измерений, 9 участок креда, гэтай ткачкі штосьці там, 14 чагосьці яшчэ дрыхеда, 14 частин дрыхеда, 2 пераплетённые. Угу. И клятва лояльности все працовники. Угу. Вручыць як вось гэтая дзесяціна. Что типа все трэба. Все приносить павінны. Угу. Ну что я сюда лезла? Посмотрите, книжку. Ой, что я. Что тут на... направо? И тут, и тут. Ось тут. Я уже себе уявляю, як має бути ось. Локації душні. Friend.
какая-то нет. Тут, мабуть, шорткат. Ой, хелло, Люся. Як ранок? Ой, Мендрик, пробач, я тут загулялась, не бачила нічого. Добре, постримець. Так, так. Да, щось. Так. Уже. Я ведаю, я учора так само здзівілась у іншых беламоўных стрымераў, ну я не глядзела іншых англамоўных. Мабыць, англамоўных таксама, ну карацей, у них у всех былі вось только 1008. Я не ведаю. Я сама здзівалась. Тут все доследовано. Угу. Так, у нас есть новая локация. Тут налево, чему мы не пошли. Может быть, там пейдж закрывается. Угу. Twitch контрсанкции увел. Ну, не, на самом деле, я глядела слэшера, а ён, по-моему, не ў Беларусі, то бок з Літвы таксама штось. І, мабыць, я не ведаю, забраў у всех гэта. Забрал афіліетку, я не ведаю. Угу.
Зараз почитаємо без. Не, вроде я не бачу нічого на этого, на міжнародних этих форумах. Ну, налево, і тоді поглядім, що я там зараз пропустила. Я сюда не ходила. Я одразу мотала, потому что я не отсюда не билетла. Ну там уже конец. Не, лепей тут помогать. Ну, ой, я ведаю, что я... Всё, я тупанула, там легко. Питер.
Не побачила. Не, ладно, я хочу вот это. Тут нема ніяких шортів. Я не могу. Ну, зараз ось это маленькое сохранение. Ну, ладно. М. М. Дай мне открыть. Фрэнк! Ты заснула. Ты заснула. Значит, ты заснула. Вот весь этот шлях зелья ложь. Так, ну все, з гэтай локацыі ўсё. І можна пайсці на шлях грэшніка, можна пайсці вось тут сюды, і тут будзе, мабыць, босс якойсьці вялікі. Decisions. Меня вось тут турбуе. Што ёсць? А я не ведаю, што. І плюс я памятаю, тут дзесьці быў адзін пакой, у якой я зайшла і адразу выйшла, развярнулась, таму што я такая: ой, там лава, я не пайду туды у доках. Вось. А трэба было. Ласка, будь апгрейджиком, завтра Тим'ян. Вітаю зноў, сэр Блаха. Бачу, што вы прыяднались
до каравана. Чуа Все самаса. безпечно у вас пройшло. О, так, дякую, що собі, дорогая, дороженькая, солоденькая. Ну там лабіринт. Тут ось лабіринт. Флімайстер, майстер-блог. Гэты стары забіяка гаворыць мне, што сказаў мне, што вас зваць міс Хорнет. Ну такое колкае імя не вельмі падыходзіць на мой густ такой делікатнай красе. Мабыць, магу ли я зваць цябе чымсьці больш найкрасавейшым, больш прыгажэйшым? Напрыклад, салоднасць нектара, моя даражэнькая. Не, нельга. Гаварыце, называць мяне па майму імені або увогуле не я. Индомек. Гарадах відавочна, хе-хе. І цяпер я дазволю, я цяпер распавяду одну маю маленькую таямніцу. Моя карета, яна адначасова і вельмі супакойваючае спа. Гэта геніяльнае стварэнне. Вада ўнутры вельмі гарачая і чысцей, чым плазма. Сал мне не ведаю, што це. За маленькую плату я готова дазволіць тебе расслабіцца внутры. Таканда Дякую, дендис. дякую. Та-та-та-та. Не стесняйся, заходь. Гэта як у Hollow Knight історія. Чуа самаса. Повернулася з кот навчив битися з пчолами кожен раз, коли їх бачиш, що тепер тобі. Та-та-та-та-та. Я буду тримати її теплою. Крескомен. Баришкава. Вельми дивная блоха приєдналась до нашої трупи. Ну, ми вітаємо всіх, но щось зі не тое. Так, у яго вельмі добрая карета на тое, што ён аж цэлых 10 разарый просіць за тое, каб яе зайсці. Гэта немного высокі кошт. І для нас блог ён вельмі... Кавакатса. Магчыма, ён бы мог бы зрабіць нам зніжку за тое, што мы вось тут усяго трымаем у бяспекі. Вітаю, хамяк. Вітаночки, вітаночки. Чуа самаса. Я не могу ему сказать. Крескомен. Не знижку. Баришкава. Так, ну я хочу ўжо, мабыць, на гэтага боса паспрабаваць патрапіць, якой вось тут ось. Вітаю, Кіра. Ой, все прыйшлі. Так. Ну, идем по сюжете, раз все пришли. Вот это бегала, зачищала, проверка поставить. Дякую. Тут присядем, чому бы ні. Господи, треба придумать, дарэчы, штось з балом яшчэ. Ну, я не буду. Не треба. Нейкім щось туди придумається.
Ні. Hey! Две. Две. Тихо. Friend! Я слушаю, думаю, что, мабуть, я тут пропустила якогось NPC, який мене заапгрейдив був стік давно там. Не стік просто. Ну, так, шорткат до Рики. Yes. Порозмовляти. О, яны приєднаються. Союз на нашій ніті. Союз на твоей ніті. Подарунок за за то, что ты прочнулась. Ну, короче, что ты не спишь. Свет, який буде служить. Vienta! Істота, ти докранаєшся до цих нітей і керуєш ими, но ти не їх, ти їх не створив. Яка роль у тебе у гэтым усім? Яна тут. Рэдкая особь. Каштоўнае дзіцё Вірма і ткачыхі. Карацей, гэта лор першага Hollow Knight, Хорна, дачка караля, Вірм яго завуць, і ён там такая а-ля бажественная істота. Ён там мог перанараджацца з розных форм. Ось. І павучыхі, ткачыхі, ось. Атроддзе тых, хто збеглі. Яна павярнулась дадому, наконец. Якая файная, якой файны у яе панцыр і яе шоўк. І яе кіпцюры. Для цябе, маці. Давай я гэта ўсё для цябе зараз прынесу. Выдал. Давай.
не в той бок, не в той бок. Не у той бок. Угу. Тайминги меня покинули. Окей.
Зробити треба. А, не побачила. Ну, ми дійшли до її другої фази. Расслабилась. Угу.
Бись. Там один момент, я просто нічого за ефектами не бачу. Просто нічого. Спинітесь, Альфа. Зараз, секунду.
за этой атакой. Колоколами. Яна вельмі хутка паскараецца і заводзіць гэтую атаку.
О. Я в атаку пошла. Хотя я думала, что... Я думала, все, эту атаку я заканчивала, коли я застанила. И она, блин, пошла. Будем ведать. Что то, что она уже застанила гэтымі ніцамі. Яно не... Ну, яно будзе каставацца. Не гледзячы ні на што. Подстрибнула, но рано. Катя, блин, атаковать. Она меня схватила, когда я приземлялась.
интересное действие. Занадто много было. Меня не сделало. Гарбата. Перепинок на на гарбату. Все. Перепинок. Я не буду заглушку включать и свою музыку. Тут вельми такая приемное место. Приемная музыка, так что все. Перепинок тут все. Ой, калі хтосьці яшчэ глядзіць гэтае пазорышча. О!
Ну що, к другому заходу. Готові. Ну, зараз ми докладно її не переможемо, но зато я вспомню, що там мені наробить. М-м-м. Добре, добре. Все добре.
Ура! Ура! Боже, на! Наконец. Мгм. Ancestral Art. Мастацтва продкаў. Недалін. Трымайце Y. Грайце дрэўнія мелодыі, выкарыстоўваючы шоўк і вашу іголку. Будзе выкарыстаны шоўк. Каб павярнуць яго, ну, мы ведаем, як яго па ворагам з ворагаў выбіваць. Гэта з Hollow Knight, не? Вельмі падобны дызайн. Так, я змагу адчыняць зараз гэтым дзверы? Не. Пиздец. Гэта наш вораг, фінальны босс. Магчыма. За её свет вечны наша песня працягваецца. За яе вечную песню. Наша песня. Нема ніяких шорткатів. Нічого не чекнула. Окей.
А, там я уже там поставила. Мгм. Я думала, мабуть, калі там штосьці яшчэ ёсць. Я стану. Яны жылі. Hironara. Вітаю. Господи. Храм. Не крухач. Володар храма. Падаецца, што вам ужо лепей і вы павярнулі сябе розум. О, А, да. так. Ну, я умны жук. Фрей. Калі гэта дзіўная ніць зверху пачала цягнуцца, я зачынілась унутры у сваім доме красей. Магчыма, гэта была праблема для іншых, но моя крама поўная розных прыпасаў, так што я не баялася, што я красей, што я памру ад голоду. Fadastana. Тады ваша падрыхтованасць выратавала вас. Но зараз ваша крама выглядае досыць пустой. Так, прызнаю. Я чакала дольш, чым мне падавалася. Чаканне было дольш, чым мне падавалася. Будзе. І трэба штосьці есці. Я магу... Калі мой кур'ер сюды прыйдзе, то у меня будзе што тебе прапанаваць. Я не сумняваюся, што ён не падыходзіў сюды з таго часу, калі праклён сюды дабраўся. Я не ведаю, навошта гэтыя локеты? У меня іх 4. Гэта была прокачка крэста ўвесь гэты час. Я тупая. Капец. Я тупая. Менонор. Мне нічого на дадзены момент не трэба. Загубленный курьер. Та-та-та-та-та. Мгм. І жуки у когось на криші. Модела. Вітаю, Пілігрім. Хоць цудоўны Белхарунт ужо не ў такім цудоўным стане, як ён быў раней. Гэта ўсё яшчэ залишаецца добрым месцам для перапынку на шляху да цытадэлі. І гэта маё заданне прыгожага папу віншаваць вельмі цёпла віншаваць всех, хто праходзіць праз нас, і такіх як ты таксама. Ваш горад, падаецца, павярнуўся ў добры стан, добры жук. Я хвалявалась, што калі я вас выратую, то знайду толькі ваши цела тут. Лумінарат. Так, большасць нашых рэзідэнтаў не так добра гэта ўсё перенесла, но ўсё яшчэ гэта не добра думаць аб гэтых цёмных аб тым часе. Мы зараз будзем тут будаваць усё новае, расці і вітаць всех.
Гэта заданне, гэта мэта любога хорошага жука. Межина фора. А ты памятаеш штосьці, калі ты быў пад уплывам гэтай ніці? Rendio. Так цяжка. Гэта вельмі сумна пра гэта думаць. Дзіўна, такія сумныя ўспаміны, не мае. І маі ж мыслі проста як быццам удушаюцца гэтым сумам. Калі хтосьці сам абірае прыяднаць сябе да чагосьці вялікага, гэты праклён можа падасца ім цудам. Но для меня ён падаецца хорарам, жахам. Modella. Размаўляем. То што гэта? Што ў тебя там ёсць? Што ты хочаш? Насве. Я проста падарожніца. Адна з тых, хто спадзяецца, што на вас не так дрэнна паплываў праклён, якой быў у гэтым горадзе. Тое, што прывязвае іх звонку, нічога для мяне не значыць. Ніхто, ні ў каго з іх няма маіх сэнсаў вострых і маёй павагі да мінулага. Ну, ты выглядаеш здольнай і вельмі і вельмі ціхахадзящай, ціхапрочышай. Калі ты знойдзеш любую добрую старую вещь, усё з гісторыі прынясі сюды, я яе забяру. А што гэта? Я штосьці чую на цябе. У тебя есть реликвия для меня. Дать реликвию? Так. Ой, добра пасуе да моей коллекции. Погляди, что у меня для себя есть. А не, погляди, что зараз есть. Скруток с костки. Последнее слово страшного пілігрима. There I die. Пасля таго, як я памру тут, у гэтай мокрым цёмным месцы, якое прыяднаецца да гэтых жалкіх водаў, не ведаю. Я тут у пасткі, як яны все, пакуль іх канечнасці не адпадуць. Загад цитадели. Брудный и такой поношенный. Полный покой до короля белого червя. White Worm. Это наш тата. Ну, тата Хорнет. Blame the weaver in the half part. Возьмите пачиху у полове частки. Last of the line. Последняя з іх рода. Адчуваю, што яна моцная з шоўкам. Або ў яе моцны шоўк. Супраціў. Чакаецца супраціў. Падавіць з руннай каретай. Больше яшчэ больше реліквій з мінулага. Записи, пячаткі, аідалы. Давай зберем гісторыю гэтага свету і зачынім яе ўсе тут. Яна будзе у бяспекі. Катестре. Калі я знайду яшчэ якія-небудзь артефакты з мінулага каралеўства, я вас наведаю. Да гэтага часу трымайцеся ў бяспекі.
Ой, божечки. Ти та, яка вирятувала наші панцири? Стоишь тут, такая спокойная и холодная, на уходе у мой дом Пимли, Плинли. А что вам подказало то, что это я вас выратовала? Ну, ваш клинок, бесстрашный вояр, любой... наконец-то я знайшла його. Любой майстер клинков побачить, може побачить, що ён несе смерть, ваша зброя. Гэта быў такі жудасны праклён, якой тут здарыўся. Незвычайны жук, нават не і незвычайная зброя толькі маглі нас выратаваць. Не. Но ваш клинок так экспертна вы трымаеце яго ў сваіх кіпцюрах. Гэта адзінае, што магло нас выратаваць, мне падаецца. Так што гэта вы нас... That's fine. Так, у тебя вельмі вострае вока, майстар зброі. І тое, што ты выратаваўся, гэта мне вельмі дапаможа. Гэты клинок... як казаць? Гэты клинок... Гэтаму клинку трэба, каб яго падбалі. Вот так. Ваш героизм, бла-бла-бла. Давайте погляжу. Заточить! Ура! Наконец-таки. Я уже хвилювалась, что я пройшла мимо. Понова. Процесс зроблено. Ладно. Моей экспертной... Короче, дзякуючы моей экспертызе, ваш дзіўны клинок атрымаў вельмі вострае сияние. Ён зараз будзе рэзаць часцей, чым раней. Buenera. Ты мне вельмі моцна дапамог, майстар зброі. Ты маеш мою падзяку. Benny Frank. А можна ли яго яшчэ здаць? Якое нецярпенне, ну магчыма мне. Што, гэта магчыма? Або ты просто не можаш гэта зрабіць? Мабыць, мне трэба знайсці кагосьці іншага? Пачакай, так. Шукай не іншых, но масла, алею. Вельмі файную і легендарную. З яе дапамогай цытадэль аднойчы там штосьці рабіла. Ну, сваю зброю вырабляла. Ну, глядзячы на тое, што майстры зброі цытадэлі ўжо даўно памерлі, ёсць маленькі шанец, што частка гэтага эліксіра дзесьці там і шклянка гэтага эліксіра дзесьці там і залішылась у цытадэлі. Одна кропля, калі ты нават толькі одну кроплю прынесеш, гэта ўжо так палепшыць твой клинок.
Но ведай, даражэнькая сяброўка, што жукі ў робах будуць вельмі недовольны, калі ў іх штосьці скрадуць. Da, Fenestra. Я знайду Алію, майстер зброї, або майстер заколок, пінов. Моя іголка побачила... Моя іголка вельмі моцна зараз выкарыстаецца ў гэтым жорсткім каралеўстве. Мне падаецца, што у нас наперадзе яшчэ многа іншых боек. Ваши здольнасці вельмі каштоўныя для мяне. Bonva Namaelo. Я спадзяюсь, што ваше профессиональное жаданне не будет каштаваць вам жизни, вам жыцця. Nello. Tamia again. Capello. Мгм. Ну, сюда можна на вось гэтую локу паглядзець, што тут цяпер, калі ў мяне заточаны твік. Просто апупенна. О, давай сходзім да гэтага. Глядзім, што ён зараз скажа. Мяса-маса. О боже, на гукі зверху павярнулись. Гэты жудасны трэс. І ніці былі абрэзаны. Ты іх абрэзала. Regina Flora. Не хлусі мне. А навошта мне хлусіць, сэр? Я разарвала ніць, якая і перамагла істоту, якая накіроўвала ніці ў горад. Вам штосьці не падабаецца? Не падабаецца? Калі я дышу і калі я жыву, мне ўсё не падабаецца. Толькі памерламу ўсё падабаецца. Ты рабыня. Якая ты просто... Мне тут надоедаешь. Всё, стыдно. So many dogs. Всё, я не буду тратить больше на рабыню. Ничего не стоило, нет. Это шорткат. Шорткат. Ну, хоть строхнем зараз помираю. Серебряный звоночек.
Классная локация. Так точно во что вы такой. Угу. Так. О, раз мы тут, я використаю эту можливість. Сюди. Вітаю. Вітаю, мила леді. Рад, що ви знайшли нас. Я бачу, що вам пощастило з моцним тілом і зорким воком. Мабуть, хотите протестувати свою меткость? Давайте згуляємо в гульню. Протестуємо ваші скіли. Ні, не треба тестувати мої скіли, сер. Ну так само у мене нема часу для ваших фривольностей. О, но я зароблю гэта... Каб гэта каштавала вам, на вас чакае... Ну, карацей, каб у вас была мэта, вас будзе чакаць прыз, калі вы выканаеце наш чэлендж. Ну, тут гэта ўжо іншая справа. Я магу выканаць любой чэлендж, любое спаборніцтва, калі награда будзе добрая. Якія правілы ў вашай гульні? Вельмі простыя, моя леді. Я даю вам яны для таго, каб вы іх кідалі, і мой сямбар будзе вашай мэтай. Вашай цэлю, карацей. Потрапіце па нему 15 разоў, і вы заслужыце гэты падарунак. Ну, давайте. Vavuma! Hey, Nera, principalo cassetto. Нельга. Nera, principalo cassetto. Шо? Principalo cassetto. Нельга заходить за... Этот твар надуў мяне. 25 гэтак. Nera, principalo cassetto. Bromat to tantak. Vavuma! Hello. Oh! Nera, principalo cassetto. Nera, principalo Побиране, я cassetto. тут зараз всі гроші заставлю. Bromat to tantak. Vavuma! Oh! Ah, below!
Primpalo Cassetto. Nera, Primpalo Cassetto. Bromat to Tantak. Bavuma. Potera. Oh, Bilan, Bilan. Bilan. Ah. Oh, Bilan, Bilan. Oh. Oh, Bilan, Bilan. Oh, Nera, Primpalo Cassetto. Adastama. Мгм. Що там, де приз? Rencamentis Faraдаlia. Та-та-та-та. Ось. Угу. Так що. Угу. Ён нам полепшить наші. Короче, мы больше бою сможем что-то носить, так? Больше Nera, Primpalo зброї. Cassetto. 25. Bromat to Tantak. Bavuma. Manei. 4, Oh, Bilan, Bilan. 5, 6, Ah, Bilan. 7, Oh, 8, 9, 10, oh, 11, oh, Bilan. 12, 13, Ah. Nera, Primpalo Cassetto. Nera, Primpalo Cassetto. Bromat to Tantak. Ай, нельга мені Бавума! давай з тобою гулять. Oh. Oh. 4, Oh. 7, 8, Oh, Bilan, Bilan. Ah, Bilan. 11, 12, 13, 14, Ah. 15, 17, Oh, Bilan, Bilan. 18, 19, Oh. 21, 22, 23, 24, Nera, Primpalo Cassetto. Serata, Sacrasilla. Catestre. Так, давай подарунок. О, не подарунок, приз. Indatu Yazabu. Ну ладно, там много розарій. Serata, Sacrasilla. Serata, Sacrasilla. Угу, у його нема більше нагород. Це нормально, ми відбили плюс-мінус. Розари, які ми зараз використовуємо.
что тут такое еще осталось? Какой-то челлендж там. Хм. Хм. Ой. Ні. Ладно. Все тримається, все тримається, все. Нічого не тримається. Навіть добігши не можу без покрута. Секунду.
Пробачаюсь, треба було дійти. На всьому притягуємо. Добре, що ми готові зараз виконали хоч. Ура! Сколько годов просто. Плюс хп. Наконец. Так. Ну, я пропоную, можна сюди. Давайте ось тут сходимо і сюди дослідуємо справа. Раз уж ми тут. Та є. Добра дівчинка. Угу. Qu'est-ce qu'on mêle? Те ж саме, нічого нового я не говорю. Гэта прыкладна тое ж самае, што Dreamnail. Hollow Knight. Як яны тут паюць, і гэта, мабыць, як гісторыя яшчэ з свету.
А, я могла отсюда подняться. Тут треба чуть-чуть. Нет, треба скин. Так. Так. Ой, блін, там справа була двір. Там справа була, блін, двір, яку я могла максимально чинить. Короче, план такой. Мы бежим до двери, коли я не могу її чинить, то я просто релоуджу гэты сейф. І ось тут на скамейку я повертаю. Сколько у меня тут усього? 657 грошей.
Гнездо. Мне страшно. Экспериментальные наручи. Хочу. Спидранерский амулет. Ну дайте поглядим. О. Поверхня. Куди зараз? Тінь, тин. Ну, туди, на гэтых шлях болю. Ну, не болю, а карацей, вось тут направо, вось тут локацію, вось сюди ми пойдемо. Тут щось ёсць у Шелвуді яшчэ. Греймор. А, ні, давайте повернемося сюди. Треба ж гроші. Яким чином використати. Mandoresa. Has been?
О, наконец-то. Новый дыялог. Я не бачу ў гэтым нічога саромнага, што вы тут сядзіце. Ваша жыццё ваше. І яго не трэба яго знішчаць дзеля вось гэтай цытадэлі вялікай. Вы павінны туды ісці толькі дзеля самого сабе, не дзеля кагосьці іншага. Калі сапраўды хочаце. Ты сапраўды не пілігрымка, гэта відавочна. Гэта супраць нашай веры ты зараз гаварыш. Нават калі ў цябе добрыя намеры. І тым часам мне не дрэнна таго, што ты сказала. Магчыма, я таксама не пілігрым. Я ніколі не сказаў, як мяне завуць, не так ли? Так дрэнна з майго боку. Мяне завуць Пілбі. Добра было з табой размаўляць. З вамі прыемна размаўляць. Насве? Узаемна, сэр. Вельмі доўгі час прайшоў з таго, з магчымасці, калі я магла таксама проста сесці, паразмаўляць з кімсьці. Мяне зваць Хорнет. Добра з вамі пазнаёміцца. Як трэба. Хорнет, моцнае імя. Яно цябе пасуе. Ні. Твоего света. Каб залезть до своей смерти, оставайтесь разом. Чему так мало? Заўсёды наверх. Наш апошні адпачынак. Схавай свою моц. Пераможь свой страх, каб дакрануцца до света. Лезь до смерти. Лезь до гонору. Кеско. Ключ до чагосьці ў цытадэлі. Падаецца, то ўсё мне набыла. Я хутка сама пайду да цытадэлі. Мой шлях туды. Кеско. Трэба у Бреймор. Вось цяпер я сябе лепей буду адчуваць у той лакацыі, дзе такое жорсткае.
Я не спеціально використала цю хуйню. Ну, ладно. Friend! Ой, я не специально. Friend! Які тут? І що мені зробити треба? Скамейка это вкусня, я ведаю, что я... Нет. Я забыла что-то.
Montera. Ой, навошта ты б зайшла сюда? Ця ў гэтым лайне еще з гэтай вострай штукай. Оля, Так, навошта ты сюда прыйшла? Мы нічога такога не зарабілі. Мы не як ты звар'яцела. Яна прыйшла забіць нас, Бенджин. Яна будзе ў нас абвінавачваць у гэтым всём, стары. Венера. Я іду з мірам. Добрыя жукі. Я змагаюсь только з тымі, хто забараняе мне прайсці далей. Дускулем. Так? Ну так, тыя звонку, якія абітаюць, яны не вельмі добра ставяцца да незнаёмцаў і не даюць ім прайсці. Так што ідзі туды і рабі, што хочаш, міс. That's fine. Тыя звонку, якіх трымаюць у клетках. Яны падаюцца вельмі небяспечнымі жывёламі, каб іх трымаць побач. Ну, мы ж павінны штосьці есці, не так ли? Яны вельмі хутка размнажаюцца. Ну, у іх моцныя панцыры і моцнае мяса. Калі нават ты зможаш іх адчыніць. Ну, у нас тут варыянтаў мала. І яны не так і дрэнна... Яны не такі дрэнныя на густ, калі ты звыкнеш. Пышкі — гэта найлепшая частка іх. Ну, давно я іх не ел уже. Так, тут вельмі жорсткае жыццё. І мы тут просто проживаем сваё жыццё. Ну, такі мы тут жалкія. Вам нас не жаль ужо, міс? А як наконт таго, каб вы нам тут дапамаглі? Пайдзіце, забейце вось гэтых смачных жукоў, і мы абмяняемся на штосьці з вамі. Добра. Квескомел. Вы нават не зразумелі, магчыма, у што вы упісались, міс, ну ладно. Поспехаў вам. Менано. Дускулем. Торотано. Нічого не залишилося, кроме пилі. Мотара. Блін, я не побачила. Я не побачила впершиню. Так, ну там наверху я пам'ятаю. Ось тут ось одна реч. Не подалось.
что я сюда пришла? Вышка. Да, Фенистра. Так. Вельмі такое дрэннае тут. Карацей, вельмі дрэнная лакацыя, цяжка прыспасобіцца, цяжка жыць. Так, ну калі я тут уже прыглядзелася, я знайшла фрагменты сцежкі, якая ідзе праз гэтыя руіны. Магчыма, яна бачыла штосьці тут, што я не бачу. Ну, яна проста майстэрка. На скамейку. Весь этот час. Пойдем на скамейку. Шешка. Вона мушка.
бачыш, якія крупкія і грубыя гэты механізм цытадэлі. Гэтаму як быццам нават боляча існаваць. Магчыма, ён затрас дзесьці. Бэмидо. Яна такая, ну калі яго аджаць, то гэта будзе месца для адпачынку, яна і шакра такая. Хай яно будзе любым месцам, толькі каб яно больш так не брынчала. Я не побачила, що стрілянка була. Кецка. Я грешник. Ой, я прямо уявляю, як це буде жах.
дрожак я мала на увазі, коли б я сюди пішла без полепшеного цвіка. Ой, ще задовольнення. Ага. А, оце. Ой, які жудасні і вонючі гэты драўнія шляхі сестра. Найделікатныя вусы ўжо амаль превзашлі гэты водар гэтага зла ў паветры. Regina Fora. Я бачила много велізарных структур, які падаюць і разлагаюцца ў свой час. Такі месцы часта становяцца домам хищнікаў. Будьце абережныя, тут усё што угодна можа хавацца за углом. Тавапачэнне гарна. Я упевнена, что тут будет больше. Тут так, сестра.
Но пакуль я не досягну цитадели и не завершу правосудие, мы с Азой не это, почну. Порозмовляй. Стикс. Я бачу тебе, я бачу, что ты зрабіў. Моцная ты, госпожа, маленькая, но такая смертоносная, и ваш водар вельмі стары. Вы пришли заклеймить меня, я ваш раб. Hironare. У меня няма цікавасці, каб валодаць вамі, сэр. Я забіла гэтых істот. Калі тое, што я забіла гэтых істот, дапамагло вам, гэта была проста выпадковасць. Да пабачэння. Да пабачэння? Не, моцныя клеймяць слабых тут, а слабыя павінны служыць. Я ваш, моя госпожа, і вы павінны абараняць мяне. Бачыце, што я пабудаваў тут? Я падрыхтаваўся да прыхода сваёй гаспажы, маей усемагутнай гаспажы. Пакуль вы там палявалі, пакуль вы пойдзеце паляваць, я буду вырашваць вам штосьці добрае. Но праца займае час. Павяртайцесь да мяне, і вы можете і вы пабачыце, што я вырасцю. Вы павінны служыць, старыя законы, свежыя раны. Моцныя. Я понимаю. Наше гнездо наш рай. Моцныя приносят ежу, слабые подпорядковываются.
Двойка. Двойка. Малья. Просто ключ. А на что он не зрозуміло. Ні. Треба зараз виконати ось гэтый квест. 4. Ключ. Я на свободе, но я не запитываю тебе об допомогі. Це Мія. І я не питаю нічого узамін. Ключ просто підійшов до замка. Коли ти хочеш, можеш застатися тут і шукати, поки твій панцир не знищиться. Ні, я зараз йду. Мой шлях уже прямо передо мною. Жадання уже знову переповняє мене, хоч я і намагався від його сховатися. Фадастана. Тады беспечного подорожья тебе, высокий жук. Не буду пытать далей. Видовочно у тебя своя тяжесть. Янара. Гэта Фарлум, воярка. Беспека — гэта міф. Ну, яна пожадала нам беспечного подорожья.
Ну, блін, тут. Як туди потрапити? Ось сюди. Ну. Friend. Friend. Hasolomip. Угу, тримається. Що їжу? Ana. Torotano. Угу. Атамера. Ніколи не бачив стільки у своєму житті. Зараз. Їжі. Добре, крал. Ти-ти-ти-ти. Буде пір. Ти-ти-ти. Будем їсти, як тут Ля-ля-ля. А что про вас миссии Кадестры. не приєднайтесь до нас? А хвалююсь, что нет. Мне я повинна идти далей. Ну, я думаю, я не оценю густ гэтага делікатесу. Motera. Я на то і спадзявалася. Двое добра ў дуэце паюць, ну 3 гэта ўжо занадта, а? Усё яшчэ, магчыма, гэта цябе дапаможа. Таксама зброя, і я паляваў на іх сам з яго дапамогай. У цябе ты якраз добра, мне падаецца. Ён Каспин? дапаможа. Зверы звонку і іх валодары, яны як быццам іх хвароба якаясьці тут заразіла. Вам пашанцавала, што да вас не дайшло яно. Duskolem. Паляванне? Мы ў гэтым усім разабрались. Бенджи і я, мы філосафы, бачыш, калі мы на гэта накіруемся. І гэта ўсё з-за веры. Яно цябе парабаціць, калі ты веруеш. Оля, уе. Так, або, магчыма, недастаткова веруючы. Torotano. Або, магчыма, лепей ўвогуле не думаць пра гэта. Queskomel. У нас усё добра, міс. Та-та-та-та. Ана. Ідзі адсюль.
Так, у вас свої справи. Дякую за допомогу. Nera Pashma. Так, кур'єр у Шелвуді. Угу. Повертаємось. Тому що я так і не зрозуміла якось там потрапити. Кудись і куди. Бисом там у двір треба постукати або ще щось. Wenera. Баркіпер, я бачила запит на дошки у Белтауні. Яка допомога тобі потрібна? А, чудовно. Ти хутко все виконаєш. Проблема гэта тыя крумкачы над маёй крышай. Яны там звялі сабе гнездо. І цяпер яны пачынаюць атакаваць маіх кліентаў, Nesvie. калі яны праходзяць. Просто іх забіць, у тебя такі моцны панцыр, мне падаецца, ты сам бы з гэтым справіўся. Берахатана. Калі б гэта было так проста. Забей ты іх зверху, яны працягнуць прыходзіць. Гэта цеплыня гэтага дома, бачыш, і яна іх прываблівае. Я шукаю больш доўгачасовае вырашэнне праблемы пужала. І самае вялікае і самае бесстрашнае. Масахамбахи. Усё, што мне надо, гэта просто Рекпелд з Роубакс. Ага, зараз і треба іх пёры. Окей. Їх треба. Гэта треба туди направо до крумкачей кудись. Їх там дофіга. Так, по-моему, справа. Reda! Chálame! Reda!
А, тут же ж какая-то лошадь. Пусти. Ладно, мне там одного героя, ничего мне. Тут много дали. Так. Grin! Какая-то отшельница. Тима. Боже мой. Я так напишу. Ой, боже мой.
М. Friend! Ага, повертаємося. Friend! Itamona. З повертанням подорожника. Ну як там? Да, Фенестра. Ось тримай. Я сподіваюсь, тобі стільки хлопець. Так, повинно бути достатньо. Мусить бути достатково. Тільки, коли я знайду момент, тиший момент, я почну якраз його будувати. А коли мені пошансує, моя криша буде свободна від гэтых пункачей. А вось тебе плата. Сподіваюсь, що тобі буде добре. That's fine. Крафтинг кит полепше. Гэта дамаг? Угу. Окей. Так, ну що? Таня тоді куди далі? Кудись сюди. Шелвуд. Может, тут тоже все шляхи пройдены. Ну, ось тут зліва так само є ще звір є. Я на побач з бонботом. Жалко. Ні.
влево. Мне тоже помогает. Friend! Нет, давайте. Нет. Ой, ён таксама збірае проста ў гэты. Просто збіраю страніцы. Ладно, квест. Спочатку квест. Ой, гэта жудасныя зверы, іх ужо няма. Вялікая дзякуй цябе, Бенефред. ваярка вялікая. Гэта было проста маленькі жук. Я спадзяюсь, што ты тип кур'ер. Фрей, валодарка крамы, хвалявалась за твою бяспеку і за твой груз. Яна цябе накіравала. Ой. Ей патрэбна немного цярпення мець. Я амаль толькі адышоў. Ну ўсё ж такі мне пашанцавала, што ты прыйшла. Ну я пайду. Яна доўга ўжо адна была.
початку гульні. Так, мені ось тут в катсцені мені візьме. Ой. Таміян. Мгм. Край території Фарлума. Мгм. Меня тут и привезли сюда. Ну, просто эту печору великую меня привезли сюда. Штось на вышыне гэтага каралевства ўсё яшчэ прагне мяне. Калі я зараз іду, то за мной зноў пагоняцца. Міофене. Пакуль я не знішчу крыніцу гэтага холаду, я не буду ніколі свабоднай. Мгм. Паглядзець. Пілігрым. Прымі суд зверху, або суждение зверху. Та-та-та-та-та. Все, хто стаять на святом хресті Фарлума, павінны пацвердзіць сваю чысціню волі і жадань. У мене питання, що тут зверху? Угу. Нічого. Гэта ж не з гадком гэтыя жукі, там што гэта яны, не яны, но вельмі падобныя. Джадж, суддя. Суддя.
Friend. Блин. Это звоночек. Блин. Было. Friend. Руками оно завязано. Friend. Яшко. Танки. Шанка, дитя з іголкою. Не бачили ли кроки моєї майстерки побач? Я відчуваю, що вона була тут вельми недавно. Не могу сказать, удовольствие шакра. Не могу сказать на 100% шакра, но калі яна падарожнічае, шукае моцных апанентаў, гэтыя крокі, гэтае месца якраз будзе па яе густу. Ваяры тут вельмі моцныя. Сапраўды, вельмі впечатляючыя яны абаронцы. Яны змагаюцца ў абарончай тактыке і ім вельмі не падабаецца сыходзіць з іх месц базіравання, ну, дзе яны стаяць. Размахиваю зброі з холоднай брутальнасцю, якую нельга і нельга стріляти з імі. Пушка. Баба. Лай, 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 лай. Зоувера. За межу гэтай краіны, длинныя стрелы, моц і
Мы все пойдем с нашей Ешкаро. зброей высоко. Лай, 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 лай. Мужонка. Френд. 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 О, ні. О, ні, ні, ні.
Зараз второй ахнется. Будет помста, будет помста. Врен! Аклятовая. Так грубо пробуждать до такой глубокой медитации, пинстреса. Та-та-та-та-та. Калі ты працягнеш так буйна сябе паводзіць, то цябе хутка заб'юць. Regina Fora. Я здзіўлена, што тут можна знайсці такога бодрага і разумнага жука у таком, ну, не разумнага, а такога непарабачонага жука у такім негасцепрыемным месцы. Вы вялікі воін, якой ведае усе клінкі гэтай краіны? Регакере. Так, пінстрес. Магчыма, твая іголка сябе і падыходзіць, якая б дзіўная яна не была. Но пін, шпілька — гэта зброя Фарлума. Самая дрэўняя. Цяпер, калі я абудзілась, магчыма, ты не супраць трэніроўкі патрэніравацца. Магчыма, пратэстуем моц пінстреса. Магчыма, гэты стары майстар можа цябе паказаць штосьці новае. Миясия. Нерат. Добрый выбор, жук с иголкой. Ну, давай растрясем наши панциры. Ура! О, наконец. Заряжайте моц у иголки и зараженный. Поваява. Як цудоўна сустрэць такого апанента з такой вялікай з энергіяй, карацей. У цябе вельмі высокія здольнасці. Гэта мне відавочна. Спадзяюсь, што моя трэніроўка цябе дапамагла. Миясия. Нерат. Я давно такой живой себе не адчувала. Все гэтыя пілігрымы такія сумныя і бесполезныя для маіх талантаў. Катестре. Ваш клінок гэта меня вельмі здзівіў. Гэта тое яшчэ было. Той чалендж яшчэ быў. Пінстрес, моц і скіл схаваныя ў гэтым каралеўстве прыцягваюць мяне здзіўляць. Аклятовая.
у тебя есть своя дзіўная сила. Жук з іголкай, магчыма, больш, чым ты мне зараз показала. Цікава, на каго накіравана так уся гэтая моц? Акладоре. Buenera. Да пабачэння, Пінстрес. Хай твой клинок застаецца пост. Окей. Есть. Wishka. Keep up. Врен! Как вот так, блин. Я уже близко до цитадели.
Давай що. Читерим. Там не треба есть, походу. Фадастама. Маленькая пилигримка. Ты спишь? Дарака Ревендо. Вітаночки. Я шукала место, где бы отпочить і панцир положить куди. І знайшла гэтую прыутульную станцію. Янара. Гэтая краіна небяспечна. Я думала, магчыма, это такая небяспечная краіна. Я думала, што з тобой штосьці здарылась на шляху. Бенветра. Здарылась? Ой, чырвоная дзева. Вер у мяне. Нічога дрэннага не можа здарыцца з намі ў гэтым на гэтым святым шляху. Нам просто трэба глядзець наверх і ўсё. Не так ли гэта ўсё ж такое вялікае, велічэй за нас? Вялікія каменныя каменны лес. Banana Boy Fork Ziku Я магу зрабіць гульню цішэй. Вітаю. Тыц. Вось так. А мікра і так я ўжо тут усіленне дадала, і вось гэтае ўсё. Да, узмацненне ў мяне на 12 дБ. Магу больш, но як бы я хвалюю, што тады ў мяне штосьці, не ведаю, я ткну мікра, і яно вам вушы за гэта выб'е. Ну, таму што ўзмацненне вельмі моцна стаіць. Гэта ўсё нас так прывазносіць, як вялікі хор, і за гэтым і у гэтым ёсць наш пілігрымскі канец. Дарэчы, дзякуй вялікі за фоллоу, банана бойчык. Прикольный ник. Великая цитадель наконец перед нами. Фаямара. Ой, пробачьте, зараз повернусь. Щось треба. Одну секунду. Ну вось так, гульня ціша. Я громчэй. Всё. Тыц, тыц. Працягваем.
Ад баршні, червона дзева, я не хвалююся, наше каралеўства назірае за намі ўсімі. Sacradela. А гэтыя жукі, суддзі, яны ж такія прываблівыя, яны не гавораць і не паюць, но я адчуваю вялікую мудрасць за іх лікамі. Nesvir. Не падыходзь да іх маленькая. Мудрые або не, іх суждзення вельмі часта за іх суждзенне вельмі часта гвалт прыходзе. Багата тваіх сяброў пілігрымаў палі, ну, багата пілігрымаў, як ты, палі ад іх на гэтых вялікіх ступенях. Ikorimotha. Ну, нават тыя, хто паў, могуць падняцца зноў. І все пілігрымы будуць... Ну, карацей, іх шлях будзе скончаны, так? Я чула ж гэта. Ben ventral. Цель так блізка. Faridula simanet. Разом мы молимся, мы пілігрымы благословленные, мы знаходзім наш шлях, разом мы ідзем. У абдымках гэтай песні зіяючы пік гэтага міра. Ну, не знаю, што. Ты? Размаўляць? Ой, пілігрымка, сяброўка, я маліўся тут адзін вельмі доўга. І толькі ветер са мной быў. Мы так блізка. Наша паломнічество амаль скончылось. Адзін апошні вельмі жорсткі пад'ём і ўсё. Rasvin. Цитадель помощь, пілігрым, ты, магчыма, у тебя засталась яшчэ моц. Адзінкі толькі дасюда дабіраюцца. Так, гэты шлях становіцца ўсё больш адзінокі і, ну, ты адзінокім становішся на гэтым шляху, чым вышэй ты лезеш. Трэба многа удачы і многа веры, каб прайсці так далёка. Но я ўпэўнен, ты ўжо ўсё сама бачыла. Пакуль я адпачываю перад апошнім пад'ёмам, не хочаш ли згуляць у косткі? Ты ж ведаеш, як Da, гуляць, так? Fenestra. Я ўпэўнена, што я змагу зразумець хутка правілы, сэр. На што ставім? Одна нітка розары за кожны бросок. Что скажешь? Честно? Давай все наши хвалевания вось тут указвацца і, як казаць, у гэтай косткі уложим. Ну, давайте згуляем. Тут нават няма саундтрэка ніякага. Так, атмасферна. Толькі ветер. Что? Что?
Не по клавиатуре. Так. Прям живой? Прям живой, боже. Ну. М. Мгм. Мгм. Угу. Думала з ним порозмовляти, а що можна буде, ну ладно. Ой. Не доскочую. Выиграць так. Ну вось я доўга сидела грала, я не ведаю. Мабыць, калі бы ён все грошы прайграў, то ён бы і кубікі паставіў, ну хз. Жук, нараджоны ў Фарлуме. Цябе абралі. Да прывядзе наша святая цытадэль. А не, да ўзмацніць твою мягкую, твой мягкі панцырь, наша святая цытадэль. Станавісь вечным, як наш арбітр. Што ніякі жук з грахом не взойдзе у наши святые, ну, нашу святыню. Окей. Звера. Мне падаецца, но гэта будзе прям вельмі такое лорнае месца, таму што вось гэтыя чарві, гэта вельмі такое з лора Hollow Knight, яны вельмі моцныя. А-ля богі. І вось гэтае ўсё. І тут іх таксама калыбель.
Хотя ладно, помрем. Мгм. Там все тактика была. Ну все, тут нічого вже нема. Ну як тоді сюди потрапити? М. А, дабл джамп. Тут просто уже пошли подобные обилки, як у Hollow Knight, то бок ось гэта за заряжание гэтага цвета. Іх вы прабачце. Так. Ну я бы зараз бы повернулась бы вось сюды. Потому что тут вось злева там дверь была, и тут штосьці, по-моему, яшчэ. А, не, вось тут, в Белхарте там рама адчынілась. Мабыць, набудзем там штосьці. Ну. That's fine. Мгм. Oh, mas querer? Little Slim. Мультибендер. О, поліпшає хіл. О, фрагмент мани. Угу. Задонатить 250. Но у меня много вось гэтых. 220, 340, 60 на 5, 300 и гэтых 6. Ну, давайте. Вітанки, вітанки, відпочніться. Так. Я сподіваюся, що мені хопить. Так, почекайте, у меня 103. Зараз. Калькулятор. Тыц. Так, 30. Это же 30. 30 помножить на 6. На 6. 180 плюс 5 помноженное на 60 плюс 120 плюс 220.
820 и плюс еще 103. 920. Угу. То бок, гэта каштуе... Perfect. Угу. Men honor. То бок мне роўна. Polyamor. Угу. Угу. На больш хп будзем хіляцца. Но яно і даўжэй будзе. Угу. Benny Frank. Вы выглядаеце вельмі занятым. Вы паляўнічы? Keldo Hadara. Ну, простенький, так. Я понт-качер. Ловец рыбы, не ведаю. У гэтых часцях. Апошні з застаўшыхся рыбалоў. Пару нас белхартараў. Нам вельмі патрэбна свежая ежа, так што я адзіны, хто гатоў гэтую ношу на сябе ўзяць. Ну, добра, што у грудзе ўсё яшчэ многа усялякай жыўнасці. І, карацей, такая длинная шпілька дапамагае. Keldo Hadara. Сустрэлі Фрейміс, яна звычайная. Ну, мисс ратавальніца, дзякуючы зноў за то, што вы мяне вызвалілі і за ваш вялікі клінок. Я павярнуўся. Яна нават рада мяне бачыць. Больше я пакуль не збіраюсь падарожнічаць. Занадта многа пачвар. Яны там везде. І нават пілігрымы ўжо звар'яцелі. Таміян. На дадзены момант гэты горад бяспечнае месца. Ці ты умны жук, каб калі ты вырашыў тут залішыць. Няма. Так. Тады угон ботом. Там дзвер адна ёсць, мне цікава, змогу ли я яе адчыніць. Sola na bioko. Прийшла. Використати просто ключ.
шляхи червей. Лайфблок. Ні? М. Куди я зараз? Сюди прям. А де я? Опа. Я тут була. Можемо. Ладно, не була. Окей. Новый квест. Вандерер. Угу. Хуткий і такий легкий мувсет з вельми чіткими ударами. Угу. Гэта прям супер як у Hollow Knight. Ну, я маю на увазі. І вона просто ровно б'є по себе. Я думала, у мене вже є ось той мувсет, з яким я зараз була до гэтага. Думала, гэта Hollow Knight-овський, про який там говорили. А ні. Но річ, у його рейндж. Ён карацейше б'є, чим інший.
минулый я звыкла, что он длинный. А, у меня все пины излетели. Мгм. Мгм. Friend. А это проблема. Мгм. Не. Тын-тын. Ладно, все, повертаемся до Петшор.
нагадывает Дипнес. Эта локация мне верит. Пасхалка? Бо я не взяла квест, а тут повинен быть квест. Нашим помірним землям яны повинны расти. Ростки повинны расти. Браці, кажись, коло у нас сапраўды усё. Это ўсё, што плюс-мінус ад яго засталось. Ну, або, магчыма, просто жук думаў, што а насамрэч яму не всё. Ні. Ось тут поглядіть. Треба отзначить. Да не, не могу означить, потому что здесь тут мапы нема, прикольно. Я не знаю, что остальные. Но я запомню. Ой, тут же можно у них их фармить. Ну, ману, как минимум, фармить. Как бы так завис.
Подається, я не взяла квест, і тут треба буде мені сюди повертатися і знову той лайфблот тут. Забирать. На жаль. А ваш квест. Nera. Новое лицо. Ты ж не со мной сюда пришла, не? У меня вельми важные доследования. Ты не сустракала Зангр, моего ассистента? И он такой маленький, выглядая не вельми доброжелательно. У темной печоры унизу я знайшла панцир вельмі падобны на ваш. Мне падаецца, што гэта і быў ваш ассістэнт. І ён уже, ну, яго ўжо няма з намі. Ой, такой ён сур'ёзна ніколі не думаў. Ну, я не здзіўлён. У яго не было таланта сапраўднага даследавальніка. Цяпер я павінен павярнуцца да сваёй працы. Без свайго асістэнта, якой так груба памёр і аставіў мяне аднаго рабіць задачы для двух. Dento hasso solomenia. Калі ў цябе няма ніякай цікавасці у маім плазміуме, калі ласка, заставь мяне. Так. Тыц. Давай, що у тебе? Міофене? Мне цікава пра весь тот эквіпмент, пра все вось гэта рэчы, што у вас тут. І што за блакітная вадкасць, якая тут у іх. Што вы вывучаеце? Bosco. Masquerade. Ой, гэта цудоўная субстанцыя, цябе таксама інтрыгуе? Тут за... Гэта суд, 10-й суд света. Плазміум, прыродны эліксір, у якога няма эквіваленту. Ён лечыць усе раны і узмацняе твой панцыр. Я падазрываю, што з ім можна нават пазбегнуць смерці. Мезіна фора. Плазміум, гаворыш? Я сустракала штосьці падобранае раней. Субстанцыю, якая выглядае вельмі падобна. Nera. Немагчыма. Шэрая і пустая зямля за гэтым каралевствам ніколі не зможа штосьці падобнае сябе спрадуцыраваць. І гэта факт. Плазміум знайшлі мои майстры на самым краю Фарлума. Схаваны глыбока у салёных водах. Я сам прынёс гэтыя расліны ў гэтыя пячоры, каб вывучыць, як яны будуць жыць у такім непрыемным месцы. Karasei. Магчыма, цябе, як і мяне, тое, як яны свецяцца, прываблівае. Магчыма, ты мне дапаможаш у маіх
Исследование. Ну, як я і говорила. Casato mando. Цудоўна. З двома жукамі у гэтай справе мои шансы палепшыцца удвое. Итак, перад тым як ён пайшоў памёр, мой мінулы асістэнт ён залажыў семена плазміума ў гэтай пячоры. Яны павінны былі ўжо сазрэць, і нектар унутры трэба сабраць да таго, як ён ужо перазрее. Карацей, тебе трэба будзе якойсьці інструмент, каб гэта ўсё сабраць. Ну, іголка, карацей, шприц. Павяртайся за всеми образцами с правильным нектаром и правильным тэставаннем, плазміум, вельмі дзіўныя якасці нам покажа. Бяжы, мой ассистент. Мне нравится, падабаецца гэты мувсет, так што я, магчыма, яго і заставлю. Ага. Ну, давайте. Вось так. Трэцяе жоўтае мне не вельмі патрэбна. Палепшае дамаг, но таксама не толькі той, якой я наношу, но і той, якой па мяне будзе прылістаць. Три. По-моему, тут уже не было. Еще два далее. Был у меня мозг, я бы помечала, до речі, где были такие лайфлоды. О.
Ну, а что такое? Пришла не у той бок. Я думала, это нечто інше. Там шарпати треба більше не з того боку. Идем. Dento asso solomenia. Ассистент, як праця? Ну що, собрала? Так, собрала. Santo Andor. Та-та-та-та-та. Наконец я зрозумів эту субстанцію. Pirantes Java.
май гэты фіал з плазмоніем, з ім ты можаш вводзіць прямо яго ў сваё цела, амаль без Кадестры. болю. Ваш інструмент выглядае дастаткова востра, каб прабіць мой шэл, сэр, мой панцыр, сэр. Но навошта я хацела б гэта зрабіць? Dento asso solo megna. Потому что яно так столькі тебе дасць, і ён абароніць тебя ад врага, і ён адчуваецца так неверагодна добра. Мы з асістэнтам уводзілі плазмоніум у лакальную флору і фауну з таго моманту, як мы прыбылі. І ніякіх іншых эфектаў не было. Endo Мы ў бяспекі будзем. Працягвай выкарыстоўваць плазмію фіал плазміем і асалоджваць тымі цудоўнымі эфектамі на твоё цела. Калі ты калісьці ён у сябе скончыцца, то паверні яго сюды. Зараз я зарефілю цябе. Ну, зноў напоўню. asso solo megna. Здароўе, карацей, прыбаўляю. А гэта хуткасць і атакі. Калі б яшчэ не все сабрала. Friend. Хочеш? Тараяка. Почни со мною. Сестра, чому так довго? Чому ён такі доўгі, гэты зуб, якой ты з сабой носіш? Гэта зброя? Зве. Так, сапраўды. Но вам не трэба хвалявацца, я не выкарыстаю яго супраць вас. Ён мне патрэбен, каб змагацца з тымі, хто стане, з вар'ятамі і пачварамі. Я вам вельмі раю таксама набыць якую-небудзь зброю перад вашым падарожжам. На жаль, для пілігрыма гэта грэх, сестра.
наша адзіная зброя гэта малітва, якой мы акутваем сябе ў нашай веры. І спадзяемся, што яны дастаткова дакажуць, каб да цытадэлі дакрануцца. Такой наш шлях. Optumera ha sulamen. Ой, ну што, 7 гадзін стрыма, я лічу, што гэта поспех у цытадэль ісці. Гэта ўжо будзе занадта. Так што вось, на гэтым, я думаю, на сёння ўсё. Дзякую всем, хто глядзеў, дзякую за фолоу. Выбачаюсь за тэхнічныя хібы, калі яны былі. Так, інтэрнэт у мяне зараз не найлепшы. Вось, но мне падаецца, мы ўжо столькі прайшлі. Паглядзіце толькі. Вось. І у нас вось тут прям прямы шлях зараз да цытадэлі. Но мне падаецца, што гэта толькі палова гульні, а другую палову мы тут яшчэ будзем бегаць, таму што мы толькі атрымалі мувсеты, то не весь. Яшчэ павінен быць дабл-джамп. Як мінімум дабл-джамп і вяроўка, за якой мы будзем чапляцца за гэты кругляшы кола, якія тут развешаны паўсюль. Так што вось. І там яшчэ якасьці фіолетавая лакацыя, хаця, мабыць, я яе ўжо бачыла. З трэйлера маю на ўвазе. А мабыць, гэта была вось там, дзе вось мы гэтыя кветкі збіралі, дзе гэта Шэлвуд. Ладненько, тут вось прамы шлях да цытадэлькі. У нас будзе наступны раз. Так. Па грашам. 127, ну добра. Не вельмі агідна будзе, калі салью. А другая частка гэтага ў краме, па-моему, там 200 каштавала. Ну ладно. Ладно, ўсё, ідём у рэйд. Дзякую всем за прагляды і да пабачэння. Вось. Як-то так.